Пятля часу. Клара! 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 Я тебе клічу, а ты не чуеш. А ты мяне клікаў? Так, а ты не чула? Не. Это тое, што ты хацела? Ага, а ўгнаенне дзе? Там, наверсе. Пакладзі сюды. Будзеш тут яго збіраць? Вядома. Час так хутка ляціць? Пайду наверх, пасплю трошкі. Телефон! Што? Што ты кажаш? Алло! Слухаю. Хто гэта? Тэрмінал з абмежаваным доступам. Пакіньце паведамленне або назавіце свой код. Мне тэлефанавалі з гэтага нумара. Што ты казаў? Нічога, нехта патэліў. І хто гэта быў? Спачатку маўчалі, а потым нейкі дзіўны аўтаадказчык. Можа, гэта рабочыя? Сёння ж субота. А можа, суседзі? Сёння субота? Я думала, што пятніца. Калі прыедзе маляр? Ніхто яшчэ не ведае наш нумар тэлефона. Тады навошта паднімаў слухаўку? Небарака. Так стаміўся, што нават не спрачаецца. Ты не выспаўся. Я ў парадку. У парадку, у парадку. Халера. Што такое? Не паклаў слухаўку. Гатова. А ён пралезе праз дзвярны праём. Думаю, пралезе. А калі не, пакінем яго тут. Не варта пра гэта турбавацца. Што ты хочаш на вячэру? Не ведаю. А што ты прапануеш? Не ведаю, у нас амаль нічога не У засталося. горадзе яшчэ павінны быць адкрытыя крамы. Можа, смажаную курыцу? Няма жадання ехаць туды зноў. Ну, давай. А я прыбяру на кухні. Ай, не хачу ехаць.
Калі ласка. Паеду, калі стол пролезе праз дзвярны праём. Добра. Калі ён не пролезе, я поеду. Дамовіліся. Толькі потым не бурчы, бо я тебе ведаю. Адыдзі ў бок. Што? Я нічога не бачу. Прабач. Там нешта ёсць. У кустах. Дай паглядзець. На, глядзі. Дзе? Там, ля кустоў, злева ёсць палянка. Я нічога не бачу. Дай мне. Куды глядзець? Дай мне. Бяры ўжо. Ты выйграў. Што? Стол не пролез у спальню. Я лепей саступлю ў спрэчцы, чым буду з табою сварыцца. Давай мне ключы. Добра. І больш ніколі не будзем узгадваць пра гэта. Добра? Ніколі. Ага. Нешта не так? У сэнсе. Ключы. Трымай. Да пабачэння. Я пакіну ключы ля дзвярэй. Добра. Гей!
Гей! Ёсць тут хто? Después del grupo español, aunque con nombre anglosajón Ultra Playback, seguimos con la última petición musical de la tarde. Nos piden que felicitemos a Coldo por su cumpleaños con una canción más que adecuada para una noche de tormenta como la que se avecina. Deborah Harry al frente de Blondie. Прыём. Ёсць хто-небудзь? Хто гэта? Вітаю, я... Хто вы? Што вы тут робіце? Тут нельга быць. Адкуль у вас рацыя? Дапамажыце, нехта гоніцца за мною, ён спрабаваў забіць мяне. Я пералез праз агароджу, і цяпер я тут. Што? Пералез праз агароджу? Што здарылася? Ён пырнуў мяне нечым вострым у руку, я пабег сюды. Дзверы былі зачынены, але... Што гэта? Што? Не ведаю. Нешта падобнае на гром. Вы гэта мелі на ўвазе? Так, здаецца так. Добра, слухайце мяне, супакойцеся. Я ў іншым будынку, але зараз падыйду. Заставайцеся тут. Добра, дзякуй. Прыём. Так, Вы нешта казалі? такое пытанне. Чалавек, які гоніцца за вамі, у яго забінтаваны твар. Так, ружовыя бінты. Я бачу яго. Дзе ён? Ён далёка ад дома, не хвалюйцеся. Тут камеры відэаназірання паўсюль, а перада мною маніторы. Ён пераскочыў праз агароджу. Ён ідзе сюды, калі ласка, пазваніце ў паліцыю. Я зараз пазваню, пачакайце. Заставайцеся там. Прыём. Вы там? Ну што там? Усё нармальна? Я не разумею. Што не так? Не магу патэлефанаваць. Тэлефон не працуе. Дык паспрабуйце з мабільнага. Тут не ловіць сігнал. А што ён робіць? Ідзе. Сюды? Так. Я разбіў акно, калі ён убачыць гэта, ён зразумее, што я тут, што мне рабіць. Я не ведаю, дзе вы. У лабараторыі я заблакаваў дзверы. Не-не-не-не.
Лепш ідзіце сюды, тут бяспечней. Куды? Я ў будынку на краю участка, на самым узгорку. Так, але як? У канцы калідора справа ёсць дзверы. Ідзіце на ўзгорак, ён набліжаецца дадому з другога боку. Наўрад ці ён вас заўважыць. Унутры яму будзе значна прасцей вас знайсці. Ён набліжаецца, ідзіце адтуль. Сыходзьце, хутчэй. Ужо іду. Добра. Гэта я. Ідзіце па дарожцы. Давайце. Паспяшайцеся. Чым хутчэй прыйдзеце да мяне, тым хутчэй я выключу святло. Ён не павінен вас убачыць. Дзе ён? Набліжаецца да дома. Што ён робіць? Цішэй, я буду накіроўваць вас. Ён глядзіць у вокны. Заважу разбітае шкло. Ён зайшоў унутр. Ціха. Ён абыходзіць дом. Ён убачыў ліхтары. Пачакайце. Немагчыма. Прапаў сігнал з адной з камер. Яшчэ з адной. Халера, я нічога не бачу. Я не ведаю, дзе ён. Бяжыце. Калі ласка, выключыце ліхтары. Я бачу святло наверсе. Гэта вы? Так, гэта я, супакойцеся. Я чую гук машыны. Гэта ён едзе сюды. Ён зможа сысці ўнутр. Не, не хвалюйцеся. Замкніце дзверы. Не. Трасца, бяжым адсюль. Няма куды бегчы. Тут мы ў бяспецы. Што гэта за месца? Вы можете схавацца тут. Што? Што гэта? Глядзіце. Я магу опусціць люк, і ён вас не знойдзе. А гэтыя дзверы можна замкнуць? Тут ёсць іншы выхад. Можаце выключыць гэтае клятае святло? Ён ніколі не здагадаецца, што вы тут. А вы? Мне трэба апусціць люк, як толькі актывую яго, таксама залезу ўнутр. Хутчэй! Давайте!
Кто вы? Что? Кто вы? Что? Что ты зрабіў са мною? Я не разумею, пра што вы. Ты сказаў, што залезеш унутр. Што я сказаў? Вы уже былі тут раней? Гэты рэзервуар быў запоўнены белай вадкасцю. Мы з вамі сустракаліся раней. Гэтая белая вадкасць, гэты рэзервуар, пакуль што прататып. На самай справе гэта... Гэта тое, што ты хацела? Ага, а ўгнаенне дзе? Там, наверсе. Пакладзі сюды. Вы вярнуліся ў мінулае. Куды вы? Дадому, пазваніў у паліцыю. Не, пачакайце, адчапіся ад мяне. Божа ўсемагутны, вам нельга ісці дадому. Што? Ты ўжо дома, паглядзі яшчэ раз. Яны робяць тое ж самае, што і... Паслухай. Сёння, 16 верасня 2006 года. Не, гэта немагчыма. А ты як думаеш, які сёння дзень? Не ведаю. Але я залез у гэты рэзервуар вечарам 16-го. Значыць, ты падарожнічаў у часе. Нядоўга. У сэнсе нядоўга. Ты мяне не слухаеш, ты быў у машыне часу. Ты вярнуўся ў мінулае, таму ты і бачыш сябе. Ты вярнуўся ў мінулае, дзе ты ўсё яшчэ дома, у сваім садзе. І што мне цяпер рабіць? Як ты ўвогуле трапіў у машыну? Як я туды трапіў? Паслухай, я быў дома. І раптам, нічога не кажы мне. Лепш мне не ведаць. Ты падняўся наверх, і я папрасіў цябе залезці ўнутр. Так было? Так, але ты... Добра, калі ўсё-такі было, мне ўсё зразумела. У сэнсе? Нічога не рабі, трэба проста чакаць. Чакаць? Чаго? Тут больш нікога няма. Заходзь. Як там цябе завуць? Гектар. Гектар, ага. Дык што гэта за мужык у маім доме? Ты. Я? Фактычна, вы з ім адзін і той жа чалавек. Ён тваё адлюстраванне. Як у люстэрку. Толькі яно паказвае, што ты рабіў прыблізна гадзіну таму. Зразумела, але гэты чалавек у маім доме, ён хутка пакіне дом, гэтаксама, як і ты зрабіў раней. Як жа мне растлумачыць? Ідзі сюды.
Прабач. Хочешь что-нибудь? Не. Сядай там. Это ты. Стрэлка паказвае рух часу з мінулага ў будучыню, разумееш? Недзе ў гэты момант ты залез у машыну і вярнуўся назад у мінулае прыкладна на 1,5 гадзіны. Сюды. Ты стаў Гектарам 2, а ў тваім доме знаходзіцца Гектар 1. Гектар 1? Гектар 1, тваё адлюстраванне, разумееш? Вось, глядзі, ты тут. Ты бачыш сябе, але лінія толькі адна. І як доўга? Тваё адлюстраванне праіснуе да гэтага моманту. Вось што мы зробім. Ты схавайся тут, а я вярнуся і падрыхтую рэзервуар. Калі ўсё будзе гатова, будзем чакаць вечара. Калі з'явіцца Гектар 1, я пасаджу яго ў машыну і адпраўлю назад у мінулае. І ўсё будзе як належыць. Усё? Усё будзе ў норме, галоўнае нікому ні пра што не расказвай. Я ўвогуле не павінен тут быць. Цэнтр звычайна зачынены на выходныя, але я вырашыў застацца. Пайду наверх. Алло. Слухаю. Хто гэта? З якой халеры? Тэрмінал з абмежаваным доступам. Пакіньце паведамленне або назавіце свой код. Мне тэлефанавалі з гэтага нумара. Што ты казаў? Нічога, нехта патэліў. І хто гэта быў? Спачатку маўчалі, а потым нейкі дзіўны аўтаадказчык. Можа, гэта рабочыя? Што за трасца? Сёння субота? Ты што, тэлефанаваў дадому? Я табе сказаў сядзець ціха, а ты тэлефануеш дадому? Ты не можаш мне забараніць гэта. Ніхто яшчэ не ведае наш нумар тэлефона. Ты размаўляў з самім сабой? Не. Я проста патэлефанаваў дадому, вось і ўсё. Ты размаўляў з самім сабой. Мая жонка дома з гэтым мужиком. Небарака. Так стаміўся, што нават не спрачаецца. Ты не выспаўся. Я ў парадку. У парадку, у парадку. Ты памятаеш гэты званок? У цябе дома. Памятаеш, як браў слухаўку? Так. Перад тым, як я пакінуў дом, мне нехта патэлефанаваў. Працягваем дзейнічаць па плану. Я іду наверх. Трэба запоўніць рэзервуар. Я не магу пасадзіць сябе на ланцуг ці замкнуць у падвале. Але калі ты паўплываеш на ход падзеі і перашкодзіш Гектару першаму патрапіць у рэзервуар, ты перастанеш існаваць. Халера, не паклаў слухаўку. І твая жонка застанецца хутчэй за ўсё з ім, а не з табой. А я не магу проста пайсці дадому і ўсё растлумачыць. Чакай мяне тут. Я прайду за табою. Але чакай тут.
Трасса! Дык што гэта за мужик у маім доме? Ты. Але гэты чалавек у маім доме. Ён хутка пакіне дом, гэтаксама, як і ты зрабіў раней. Фактычна вы з ім адзін і той жа чалавек, і ён тваё адлюстраванне. А я не магу проста пайсці дадому і ўсё растлумачыць. Ты перастанеш існаваць. І што мне цяпер рабіць? Божухна, што за трасца? Гей! З вамі ўсё ў парадку? Усё нармальна. А што з вашым тварам? Ударыўся. Нічога сур'ёзнага. Не рухайцеся, я хутка вярнуся. Выклічу хуткую дапамогу. Што вы робіце? Я ж сказала вам не рухацца. Са мной усё ў парадку.
Каб цябе ліха, няма сігналу. Я пашукаю тэлефон, чакайце мяне тут. Не-не-не-не, застаньтеся. Калі ласка. У мяне кружыцца галава. Мо хочаце вады? Так, дзякуй. Я хутка вярнуся. Чым хутчэй прыедзе хуткая дапамога, тым лепш. Давайте, дапамагу вам. Я парыкмахерка. Толькі што стрыгла суседа. Цяпер бінты не зваляцца. Я пайду па дапамогу. Чакайце мяне тут, добра? Стойце! Што такое? Я не ведаю, як гэта патлумачыць. Але мне патрэбна ваша дапамога. У сэнсе. Ідзіце за мной. Сядзіце і не рухайцеся, пакуль не прыедзе хуткая. Калі ласка. Што вы робіце? Хадзем туды. Навошта? Калі ласка, туды. Не пайду. Мне патрэбна ваша дапамога. Ідзіце за мною. Давайте вернемся на дорогу, назад. Не, давайте наперад. Мне трэба ісці. Туды. Калі ласка. Паверьце мне. Не хвалюйцеся, усё будзе добра. Трэба, каб вы нешта для мяне зрабілі. Я потым усё вам патлумачу. Чаму не цяпер? Гэта не так проста. Не! Курва! Рабі, што скажу. Паверні галаву направа. Не, направа ад мяне. Цяпер трохі апусці галаву. Яшчэ трошкі. Не глядзі на мяне. А цяпер пакладзі ў рот вялікі палец. Павольна. Быццам пра нешта задумалася.
А цяпер здымі майку. Здымай. Давай. Павольна. Выбачай мяне. Павер мне, я не зраблю табе балюча. Добра, можаш апранацца, усё на гэтым. Я магу ісці? Схавайся там, за тым каменем. Сядь. Здымі штаны. Надзенеш іх пазней. Давай. Што ты робіш? Мне трэба ўстаць, каб зняць іх. Давай іх сюды. Мне зняць што-небудзь яшчэ? Не, не трэба. Давай іх мне. Ты ўпэўнены? Так, давай свае штаны. Можа, і трусікі зняць? Я гэтага не казаў. Ёсць тут хто?
Трасца табе ў бок. Трэба, каб вы нешта для мяне зрабілі. Я потым усё вам патлумачу. Чаму не цяпер? Гэта не так проста. Эй, ёсць хто? Не, пачакай. Эй! Адчыні дзверы, калі ласка. Выслухай мяне. Гэта мой дом. Я быў у садзе. І выпадкова ўбачыў цябе. Я быў далёка. Дзеля Бога, толькі нікому не тэлефануй, калі ласка. Эй! Не, пачакай. Пачакай. Клара! Да пабачэння. Я пакіну ключы ля дзвярэй. Добра.
Што гэта? Нешта падобнае на гром, вы гэта мелі на ўвазе? Так, здаецца так. Добра, слухайце мяне, супакойцеся. Я ў іншым будынку, але зараз падыйду. Заставайцеся тут. Добра, дзякуй. Прыём. Алло? Я Гектар 2. Што? Я другі Гектар. Гавары цішэй. Першы Гектар можа нас пачуць. Добра, добра. Ён пакінуў рацыю на стале ў падвале. Добра. Я той, у каго павязка на твары. Няхай ён паднімецца наверх. Прыдумай што-небудзь. Я праеду туды на машыне. Прыдумаць што-небудзь? Прыём. Так. Вы нешта казалі? Такое пытанне. Чалавек, які гоніцца за вамі, у яго забінтаваны твар? Так, ружовыя бінты. Ён ніколі не здагадаецца, што вы тут. Мне трэба апусціць люк. Як толькі актывую яго, таксама залезу ўнутр. Давайте. Чалавек з павязкай на твары, ружовая мумія. Чаму ж гэта адразу не прыйшло мне ў галаву? Адзем. Куды ты? У дом. Трэба агледзець сябе. Ты першая жывая істота, што падарожнічала ў часе. Я наплёў яму усялякай лухты пра камеры відэаназірання. Эх, тут іх якраз і не хапае. Што ты робіш? Мне трэба ў машыну часу. Што? Нешта пайшло не так. І ты вырашыў усё выправіць? Забудзь пра гэта. Паслухай мяне. Размаўляем у доме, ідзі сюды. Забудзь пра гэта, ні ў якім разе. Што ты робіш? Давай ідзі сюды, а то я ўсё тут разнясу. Не дуры. Я буду чакаць цябе ў доме. Што ты робіш? Хочаш усё знішчыць? Пасля таго, што я... Што яшчэ павінна здарыцца, каб ты ўцяміў нарэшце, якія могуць быць наступствы? У мяне няма выбару. Нічога не будзе.
Машына больш не працуе. Не трэба мне хлусіць. Ты выкарыстаў усю энергію. Ёй трэба час, каб падзарадзіцца, можа, на наступным тыдні. Не ведаю, прабач. Тут нешта было. Было раней, але... Ты гэта забраў? Не. Дзе яно? Выкінуў. Гэта адна з батарэй. Без яе нічога не зрабіць. Адзем. Гэтая машына не вырашае праблемы, яна іх толькі стварае. Я проста хачу атрымаць перавагу над імі. Хачу вярнуцца назад, каб была магчымасць. Паслухай, я актываваў машыну за некалькі секунд да таго, як з'явіўся ты. Да гэтага яна была выключана. Нельга матэрыялізавацца ўнутры выключанай машыны. Немагчыма. За некалькі секунд? За колькі секунд? Прыблізна 30 ці 40. Што ты зробіш за 30 ці 40 секунд? Лухта нейкая. Калі ты адправішся ў мінулае, зменіш ход падзей, перашкодзіш першаму гектару залезці ў машыну, вас будзе ўжо трое, а гэта запусціць непрадказальны шэраг падзей, якія выйдуць з-пад твайго кантролю. Я не буду ўмешвацца. Гектар другі адправіць гектара першага ў машыну, які было раней. Тое, што я хачу змяніць, ні на што не паўплывае. Усё роўна вас будзе двое, ты і гектар 2. Калі гектар 2 з'явіцца тут, я пракантралюю, каб ён залез у машыну. Я зноў буду адзін. Ты нават не ўяўляеш, пра што ты кажаш. Пачакай. Чаму ты выкінуў гэтую батарэю? Не магу дазволіць табе зноў скарыстацца машынай, прабач. Не, я маю на ўвазе... Ты ж дастаў батарэю яшчэ да таго, як я табе нешта сказаў, га? Ну, так. Яшчэ да таго, як я прыйшоў. Бо я думаў, што ты прыйдзеш. Хвілінку. Адкуль ты даведаўся, што я зноў захачу скарыстацца машынай? Ты ведаў пра гэта, калі я прыйшоў. Зноў мне хлусіш? Ты зноў мне хлусіш. А ну гавары. Калі ласка, не варта ўсё ускладняць. Ты ведаў, што так будзе. Адкуль? Гектар 3 сказаў мне. Гектар 3? Гектар 3, трэці. Што ты пляцеш? Калі ты вылез з машыны, ты быў не першым. Ты быў другім. Першы з'явіўся крыху раней, ён пагражаў мне. Загадаў мне здзівіцца, калі ўбачу цябе, прымусіў падмануць цябе. З'явіўся крыху раней? Наколькі раней? За 30 ці 40 секунд. Але ён пайшоў адразу ж пасля цябе. Я такі не зразумеў, што ён хацеў. Ты ўвесь гэты час хлусіў мне. Спачатку пайшоў ты, потым ён. Потым я пайшоў напоўніць рэзервуар для гектара 1, як раптам загаварылі па рацыі. Гектар першы тэлефанаваў з дому? Не, раней. Яшчэ было відно. Гэта быў гектар 3. Алё? Гэта гектар 3. Хто? Апошні з нас, кепскія навіны. Мне шкада. Што здарылася? Баюся, усе даведаюцца, што мы з табою нарабілі. Ён быў сам не свой, быццам здарылася нешта жудаснае. Ён расказаў мне пра ўсё, што адбудзецца, што тут з'явішся ты, паспрабуеш вярнуцца ў мінулае ў другі раз. Ён нічога не патлумачыў, толькі загадаў спыніць сябе любой цаной.
Ты станеш гектарам 3, калі зноў вернешся ў мінулае, і я не змагу цябе спыніць. Задаволены. Пачакай. Хочаш сказаць, што другое перамяшчэнне ў часе ўжо адбылося? Відаць, у цябе не атрымаецца вырашыць сваю праблему. Ты сам сказаў мне, што ў цябе не атрымалася. Нейкая бязглуздзіца. Пачакай. Ты сказаў, што гектар 3 размаўляў з табой па рацыі. Так. Вось па гэтай рацыі. Так. Пасвяці туды. Пасвяці. Здаецца, гэта тваё. Калі ласка, падумай яшчэ раз. Гектар, што здарылася? У мяне няма выбару. Супакойся і паслухай мяне. Я з будучыні, твая машына працуе. Адкуль? Паслухай мяне. Як? Паслухай мяне. Інакш усе даведаюцца, што ты выкарыстоўваў яе без дазволу. У дадзены момант ёсць 3 версіі мяне. Ты дапаможаш мне пазбавіцца ад 2 другіх. Зараз тут з'явіцца гектар 2. Дапамажы яму зацягнуць гектар 1 у рэзервуар. Гектар 2, але ён табе ўсё растлумачыць. Але давай. Супакой яго. Я павінен першым дабрацца дадому. Пераканайся, што ён мяне не ўбачыць. Мне трэба пазбавіцца ад яго. Супакой яго. Спытаю яго, хто ён. Але хто такі гектар 1? Ідзі.
Холера, ты тут! Тише, он может тебя почуть. Дай мне пульт от ворот. На столе не для белой машины, для іншай. Других машин тут няма. Мне трэба яшчэ одна машина. Ёсць пікап. Ну дык што, мы дамовіліся? Калі пазбавіся ад іх, ты ж нікому нічога не раскажаш, праўда? Я казаў яму, я ведаю, што ты яму казаў, але ён не паслухаўся. Ён хоча збегчы. Што ты збіраешся рабіць? Поеду за ім. Así que ya sabéis, en la medida de lo posible y de lo razonable, hay que protegerse de estos vientos que serán fuertes y de las lluvias que prometen un poco más de lo mismo. Un disco que se acaba y otro que va a comenzar. Прыём. Алло, Гэта Гектар 3. хто? Апошні з нас. Кепскія навіны. Мне шкада. Што здарылася? Баюся, усе даведаюцца, што мы нарабілі. Я зрабіў вялікую памылку. Soy un fraude. Гектар. Гектар. Дзе ты? На якую халеру ты ўключыў гэтую машыну? Не ведаю. Выпрабаванні павінны былі пачацца толькі праз паўгода. Мне ўжо не дазволіць тут быць. Мяркую, ты паспяшаўся, бо хацеў праверыць яе сам. Калі хочаш захаваць сваю працу і жыццё, ні ў якім разе не дапускай да машыны хлопцаў у бінтах. Чаму? Бо я хачу, каб хоць нехта з нас даў табе ў лыж. Што здарылася? Мне здаецца, мы абодва ўцякаем ад аднаго і таго ж чалавека. Тут ён нас не знойдзе. У яго забінтаваны твар. Так,
Ён недзе там, наверсе. І ён сюды не У спусціцца. вас ёсць тэлефон? Не, пасядзі тут. Прачніся. Тут ёсць дом, зусім блізка. Можаш устаць? А вось і ён. Хадзем. Не, не варта ісці ў гэты дом. Асцярожна. Ёсць тут хто? Пачакай тут, я агледжуся. Гектор? Што з табой здарылася? Нічога. Там нехта ёсць. У садзе ён зламаў гароджу, чалавек з забінтаваным тварам. Я пабегла наверх, каб схавацца, і пачула крокі на лесвіцы. Нехта ёсць у доме. Я выклікала паліцыю. Што здарылася? Божухна. Хто там? Хадзем. Гектор, Схавайся тут, пакуль я цябе не паклічу. што адбываецца? Што б ты не пачула, не выходзь. Не ўмешвайся. Калі ласка. Más que adecuada para una noche de tormenta como la que se avecina. Deborah Harry al frente de Blondie.
Тихо. Гэта мужчына, вар'ят. Ён пераследуе цябе з таго моманту, як убачыў. Табе трэба схавацца. Падмануць яго. Хадзем. Наверсе ёсць гарышча. Калі я скажу, бяжы наверх і замкні дзверы за сабой. Ты такая прыгожая. Бяжы. Не, пачакай. Эй, адчыні дзверы, калі ласка. Выслухай мяне. Гэта мой дом. Я быў у садзе. І выпадкова бачыў цябе. Я быў далёка. Дзеля Бога, толькі нікому не тэлефануй, калі ласка. Што здарылася? Гектар, што адбываецца? Не, пачакай, пачакай. Супакойся. Гектар. Усё ў парадку. У нас яшчэ ёсць час, пакуль не пачаўся дождж. Пераклад і агучка, культурны каток.